Прафесійная адукацыя зноў уваходзіць у моду сярод практычных абітурыентаў, якія дакладна ведаюць, дзе хочуць працаваць. Шклоўскім дзяўчатам і хлопцам пашанцавала. У нашым раёне атрымаць прафесійную адукацыю можна ў ліцэі нумар 12. У наступным сюжэце мы пазнаёмім вас з хлопцамі, якія не пашкадавалі аб выбары навучальнай установы. Знаёмцеся, Мацвей Гадлеўскі, навучэнец 3-го курса прафесійнага ліцэя нумар 12. Цяпер у яго практыка, якую ён праходзіць на шклоўскім льнозаводзе па спецыяльнасці слесар па рамонце аўтамабіляў. Спасцігаць менавіта практычныя веды вельмі важна для будучай працоўнай дзейнасці Мацвея. Немалаважны і той факт, што практыка аплачваецца. Навучэнец ліцэя атрымае не толькі навыкі, але і заробак. А гэта больш за 300 рублёў. Погодитесь, зусім не дрэнна. В лицее мне нравится учиться, я не пожалел то, что туда пошел, а вообще получаю специальность тракторист-слесарь-водитель категории С. В первую очередь в лицее я получаю знания, профессию, которая мне пригодится в будущем. Мацвей прыклад таго, хто за час вучобы і практык зарэкамендаваў сябе з добрага боку. Бачны патэнцыял і жаданне працаваць. Таму яшчэ не скончыўшы установу адукацыю, ён атрымаў прапанову ад працадаўцы і не адмовіўся. У будучыні ён будзе працаваць трактарыстам у папраўчай калоніі нумар 17 горада Шклова. Ліцэістаў заўсёды рады бачыць у якасці практыкантаў, а ў наступным і ў якасці работнікаў. Вось і цяпер на льнозаводзе толькі добрыя водгукі пра хлопцаў, якія, як і Мацвей, прыйшлі на практыку. На данный момент практиканты очень ответственные, очень трудолюбивые ребята, с ними можно работать. И в настоящий момент, и в будущем, я думаю, у них сложится все хорошо, и я думаю, они будут работать. Знания дали им положительные, поэтому все проверим на практике. Сучасны рынок працы патрабуе мноства рабочых спецыялізацый. Таму ў прафесійным ліцэі нумар 12 горада Шклова вучаць запатрабаваным на рынку працы спецыяльнасцям, каб задаволіць гэты попыт. Практически в области только наше учебное заведение готовит сразу по 3 специальностям. Специальности ответственные, и если приложить труд, то они очень достойную заработную плату получают. Кроме того, они могут продолжить обучаться как дальше, как в средних специальных учебных заведениях, так и в высших учебных заведениях. А вось яшчэ адзін наглядны прыклад таго, хто не правёў час дарма ў ліцэі. Скончыў яго і цяпер працягнуў навучанне. Ягор Падшазерцаў. 3 года прошло не зря. Все преподаватели дали просто путевку в жизнь, научили всему, что сейчас умею. Я получил 3 специальности по сварке, каменке и плиточному делу. Очень нравилось учиться, хорошие преподаватели. После выпуска я поступил в архитектурно-строительный колледж уже с хорошей своей базой. Продолжаю обучение уже на прораба по тем же специальностям, которые я получал в лицее. В будущем я собирался после армии прийти обратно в свой лицей, но уже мастером по сварке и каменному делу. Як мы бачым, ліцэй – гэта установа адукацыі, якая дае рэальную пуцёўку ў жыццё, у якім будзе запатрабаваная прафесія і годная заработная плата. Таму выпускнікі школы і іх бацькі, калі яшчэ вы не вызначыліся з выбарам, варта падумаць і аб спецыяльнасцях, якім вучаць у ліцэі. На следующий учебный год у нас будет набираться 2 группы после базового образования, после 9 классов. Учащиеся получат сразу 3 специальности. Первая группа будет тракторист-машинист категории А, Б, Д, также водитель категории С и электросварщика. Вторая группа получит специальности электромонтера, каменщика и также водителя категории С. В нашем лицее созданы все условия как бытового, так и культурного. Интересно учиться, ответственно учиться, потому что они получают и профессию, и образование.